Сегодня у нас супер удача. Знаёмы сосед нёс на сметнік выкідаць печ СВЧ. А мы якраз хацелі з гэтай печы СВЧ набыць 10 трансфарматар, і мы уже набылі, каб зрабіць вось такое прыстасаванне для зваркі альбо каб балты прыпекаць ржавыя. А тут нам прямо прыплыла печ СВЧ ў руки. Ну, прежде чем яе ломать, мы решили поглядеть, что ей неисправно. Проверили предохранитель, прозвонили добра, тэрмарэле, ўсё добра. А потым по узору прозвонили, усе лічбы сышліся у гэным высокавольтным трансфарматары. Здаецца, ўсё добра. І тады мы ўключаем яе ў сетку, даем ей напругу 220 і будем глядзець, што ж там робіцца. Взяли вось такую баночку водички и будем выключать. О, цудоўна. Болей. Гадзіннік, цікава, працуе ці не. Напужаць вас не атрымалася, бо калі мы адразу ўключалі, тут такія былі іскры, такі агонь, а ўсё справа ў чым? У тым, што вось тут ёсць такая слюда, якая зашчышчае, абараняе магнітрон. І трэба крышачку дастаць, акуратна, каб не зламаць. Давай, давай. О. І вось калі мы ее дасталі, бачыце, тут былі маланкі і пярун. Усё выйграла. Яно тут так трашчала. Але мы знялі, крыху пачысцілі яе, усталявалі ізноў, і яна запрацавала. То есть, мабыць, там не трэба будзе нават і купляць гэную сліду, калі яна будзе працаваць. Але вся справа была ў тым, што тут нейкая трапіла сюды астаткі ежы, вільгаць, і прабіла высокім напружаннем усё гэна. Тут даже чорную крышку відаць. Таму калі у вас так страляе з іскрамі ваша печ СВЧ, не хвалюйцеся, паглядзіце, пачысціце альбо замяніце, яны каштуюць не так-то і дорага. Прыкладна 4 даляры, магчыма, 3, як дзе трапіце.